У Сарнаце было 50 вуліц ад возера да варот караванаў, і яшчэ 50 перасякалі іх. З оніксу былі іх шляхі, акрамя тых, па якіх хадзілі коні, вярблюды і сланы. Тыя былі збудаваны з граніту. І варот у Сарнаце было столькі ж, колькі і канчаткаў вуліц. Кожныя з бронзы і упрыгожаныя фігурамі львоў і сланоў, высечаных з каменя, які больш невядомы людзям. Дамы Сарната былі з глазураванай цэглы і халцэдону, кожная са сваім абгароджаным садам і крыштальнай сажалкай. З дзіўным мастацтвам яны былі пабудаваны, бо ніводны іншы горад не меў такіх дамоў. І вандроўнікі з Траа і Ларнека і Кадэтерона здзіўляліся бліскучым купалам, якія ўздымаліся над ім.